Пеппа. Гэта мой маленькі братик Джордж. Гэта моя мама свиня. А гэта тата свин. Свинка Пеппа. Мама свиня працуе. Мама свиня працуе за камп'ютарам. Тата свін гатуе суп на абед. Тата, можна пайсці паглядзець, як мама працуе за камп'ютарам? Так, толькі калі вы не будзеце ёй перашкаджаць. У яе сёння шмат важнай работы. Дзякуй, тата. У мамы свінні шмат важнай работы. Мама, можна нам з Джорджам пасядзець у цябе на руках і паглядзець, як ты працуеш? Так, калі будзеце сядзець ціха. Пеппа і Джордж любяць глядзець, як мама працуе за камп'ютарам. Мама, можа, пагуляем у гульню «Шчаслівая спадарня курыца»? Пагуляем у шчаслівую спадарню курыцу пазней, а цяпер мне трэба працаваць. Мама, можна мы дапаможам табе працаваць? Не, Пеппа, табе нельга чапаць камп'ютар. Табе, Джордж, таксама нельга чапаць камп'ютар. Так, Джордж, нельга рабіць так. Пеппа, хопіць! Прабач, мама, я проста паказвала Джорджу, як нельга рабіць. Вось жа, з камп'ютарам нельга так абыходзіцца. Тата свін! Тата свін! Што такое, мама свіння? Тата свін, ты можаш наладзіць камп'ютар? Я закончу гатаваць абед, а ты наладзіш камп'ютар. Добра, мама свіння, але я ў гэтым не вельмі разбіраюся. Дзякуй, тата свін. Тата свін збіраецца наладзіць камп'ютар. Можа, проста выключыць яго, а потым уключыць зноў. Тата свін наладзіў камп'ютар. Ура, тата! Так, я ў гэтым някепска цямлю. Тата, можна мы пагуляем у гульню «Шчаслівая спадарня курыца»? Напэўна, вам трэба запытацца ў мамы свінні. Мама сказала, што нам можна будзе пагуляць пазней. Ну, тады добра. Толькі я не ведаю, дзе дыск. Ура! Цяпер моя чарга. Цяпер моя чарга. Што там робіцца? Я бачу, камп'ютар зноў працуе. Peppa Pig.